Абрахам, глянь на неба і палічы зоркі, калі зможаш. Такім будзе патомства тваё. Але мне амаль 100 гадоў. Як жа я змагу стаць бацькам? Сара, жонка твая, народзіць табе сына, і ты назавеш яго Ісаак. І я заключу запавет мой з ім, як запавет вечны, і з патомствам яго па табе. Сёння я складаю гэтую ахвяру табе, мой Господ, мой Бог. Ось так, Ісаак, крок за кроком. Кидай з усяе моцы, сынок. Які ти дуже молодий хлопець. Дякую, Ісаак. Абрахам, вазьмі сына адзінага свайго, якога любіш, Ісаака, і ідзі ў зямлю Морыя, і ахвяруй там яго ў цэласпаленне на адной гары, якую я табе пакажу. Ты хочаш, каб я прынёс у ахвяру свайго сына Ісаака? Это слово навек, слово для всех, слово, что вечно живет. Книга книг. Живая суперкнига, живая книга книг. Живая суперкнига, живая книга книг. Я найсмялейшы воін ва ўсёй галактыцы! Я адарваўся ад іх, Джой! Я капітан Кранца з атраду цёмных воінаў. Вось як? Ну то я для цябе нешта маю. Як табе падабаецца такое? Быў рады сустрэцца! Ого! Гульня Хола 9! Просто клас! Так, яе ў міг раскупілі. Walmart будзе прадаваць яе па самых нізкіх цэнах у горадзе. Калі яна, вядома, з'явіцца. Я прасіў, маліў бацькоў набыць мне гульню. У свеце столькі ўсяго цікавага, Крыс. А ты чамусьці марыш пра рэч, якая нават не існуе. Пусты шлем, не болей. Што гэта? Гэты гук нібы нешта вось-вось выбухне. Ну, вядома, давай паглядзім. Сюрпрыз! Вау! Дзе вы яе ўзялі? Вынаходнік, што працаваў над ёй, мой калега. О, дзякуй, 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 дзякуй! Я не ведаю, як аддзячыць! Здаецца, ты няблага спраўляешся. Гей, Крыс, наконт гульню. Я тут некалькі новых вельмі класных спампаваў. Што ёсць такога ў гэтай гульні, чаго я не маю? О, тут ёсць супер-мега-бітва 9, міжпланетны зомбі-квест, а таксама бітва ніндзя. Гэта? Вітаю, Дебі, ти як? Вітаю, Фібі. Слухай, у мяне тут хворы хлопчык адзін ляжыць. Ён марыць пра тую новую папулярную гульню Хола 9. Бальніца зрабіла ўсё магчымае, але гульню нідзе немагчыма дастаць. Ты казала, Крыспін ведае некага з вынаходнікаў? О, прабач, Дебі. Ён ужо звярнуўся да свайго знаёмага па гульню для крыса. О, ну, што паробіш. Дзякуй, Фібі. Прыдумаю, чым іншым падняць яму настрой. Добрай гульні, сынок. Што такое, Крыс? Не ведаю.
Я атрымаў гульню сваёй мары, але чамусьці я не адчуваю радасці. Суперкніга! Ого-го! Крыс, я ведаю, як моцна ти любиш Хола 9. Таму застануся тут і пасцерагу яе, каб нічога не... Ну, добра. Не добра! У часы выпрабаванняў правяраюцца на трываласць і нашыя стасункі з Богам. Гіс, дзе гэта мы? Мае сканеры вызначылі, што мы ў гарах блізу старажытнага Хеўрона. Ах, за 1000 год ад маёй новай гульні. Няўдалы час для падарожжа ў часе. Эй, вы гэта чуеце? Мой сын. Мой сын. Як думаеце, што здарылася? Здаецца, нешта яго засмуціла. Як мы можам яму памагчы? Мо, у яго сын хварэе? Ці ёсць тут які лекар? Суперкніга! Так хутка? Джой, Гіс, трэба вярнуць іх назад! Зараз, крыс. Хутчэй! Вось так, самы час вяртацца на пашу. Гіс, дзе мы цяпер? Дзіўна. Мой хранометр кажа, што суперкніга перанесла нас назад. Але толькі на 1 дзень. За дзень да таго, як мы бачылі старога, што плакаў ля намёта. Менавіта. І па маіх разліках... Ніякіх рэзкіх рухаў. Гэны асёл б'е не горш за маланку. Але ў мяне моц нябеснага воіна. Вам бы бегчы адсюль. Ну, хутчэй, чым я чакаў. Ого-го! Ты меня не зловишь! Ха-ха! Доведется тебе побегать! Юху! Я наверх, а ты снизу. Кожны раз працуе. Такім чынам бясстрашны воін злавіў яшчэ аднаго ўцекача на шляху да перамогі. Нешта ў гэтым хлопцы ёсць такое, што мне вельмі даспадобы. Класна! Малайчына! Дзякуй, новыя сябры. Я Ісаак. Выглядае, што вы добрыя пастухі. Мы... ну... Ісаак! Бацька! Мой любы сын. О, гэта той, каго мы бачылі каля намёта. Думаеце, Ісаак той, па кім ён плакаў? Памятайма, суперкніга перанесла нас назад. І тое, што яго засмуціла, напэўна, яшчэ нават і не здарылася. Ісаак, што гэта? Гэта лічыльнікі. Мой бацька падараваў іх мне і наказаў пералічыць усе зоркі ў небе. Крута! Такі сабе камп'ютар старажытнасці. Камп'ютар? Ай, забудь. Ісаак,
чаму бацька хоча, каб ты ведаў, колькі зорак у небе? Бо яшчэ да майго нараджэння Бог сказаў бацьку, што ў ягоных дзяцей ды іхніх дзяцей аднойчы будзе столькі нашчадкаў, колькі зорак у небе, а нават і болей. Бог неаднаразова казаў пра цябе, сын мой. Шмат гадоў мы з Сарай чакалі, але мінула багата часу, перш чым споўнілася абяцанае Богам, і ў нас нарадзіўся сын. І вось аднойчы. Мой Господ. Калі ў гэты час за год зноў наведаю цябе, Сара, жонка твая, будзе мець сына. Чаго смяецца Сара? І кажа, ці сапраўды магу нарадзіць старая? Ці ж Господу ёсць што немагчымае? Калі наведаю цябе за год у гэты час, Сара будзе мець сына. Я не смяялася. Не, смяялася. Таму Бог назваў мяне Ісаакам. Бо Ісаак азначае смех. Ну, хадзем, надышоў час вячэраць. Трымай, Чой, ён дапаможа вам лічыць авечак заўтра. Дзякуй. У гэта цяжка паверыць, У што паверыць, крыс? што заўтра здарыцца нешта, што засмуціць Абрагама. Так, і мы не можам дапамагчы, бо не ведаем, што здарыцца. Ого, глядзі, як далёка мой камень паляцеў. Пайду пазагараю крыху. Хадзем, пакажу табе, дзе знайсці лепшыя камяні. Вось тут, але іх трэба адкапаць. О, пясок! О, не! Выдатныя, пайшлі. О-оу, не падабаецца мне гэты гук. Тут унутраная дыягностыка не зашкодзіць. Абрагам, вазьмі сына адзінага свайго, якога любіш, Ісаака, і ідзі ў зямлю Морыя, і ахвяруй там яго ў цэласпалення на адной гары, якую я табе пакажу. Ісаак. Трэба, каб ты пайшоў са мной. Куды? Можна маіх новых сяброў узяць? Я пабуджу іх. Тваім сябрам нельга з намі. Гэтак запатрабаваў сам Бог. Мы мусім быць удвух. Вітаю, крыс! Ісаак, вы куды так рана? Я дапамагаю бацьку. Мы кіруемся ў горы скласці Богу ахвяру. Мяркую, наша лепшая ягня. Гэтыя лічыльнікі такія крутыя. Вітаю, а дзе Ісаак? О, ён сказаў, што едзе з бацькам у горы скласці ахвяру Богу, аднаго з ягнят. Але усе ягняты на месцы. Я пералічыла, ніводзін не знік. Гізма, у цябе ўсё ў парадку? Ён крыху дзіўны пасля таго, як пазагараў учора. Што гэта? О, гэта ж адзін з архіўных запісаў. Гізма няспынна запісваў усё, што адбываецца ў радыусе 40 метраў. Абрагам, вазьмі сына адзінага свайго, якога любіш, Ісаака, і ідзі ў зямлю Морыя, і
і ахвяруй там яго ў цэласпалення на адной гары, якую я табе пакажу. Навошта Бог такое просіць? Бяжым! Дапаможам Ісаку! Добра, а цяпер куды? Туди. А може, сюди? Бацька мой, у нас ёсць агонь і дровы. А дзе ж ягня на цэласпаленне? Бог угледзіць сабе ахвяру на спаленне, сын мой. Господ, дай мне сілы зрабіць тое, пра што ты просіш мяне. Певно, не сюди. Так, зробім па-іншаму. Куди нам цяпер ісці, Гізма? Туди. Значыць, нам у адваротны бок. А гэта добры план. Бацька? Бог угледзіць сабе ахвяру на спаленне, сын мой. О, ні! Ми вийшли не туди! Вертаємося! Няма часу! Абрагам! Стой! Ні! Гей! Абрагам! Не робіть! Стой! Абрагам! Надто далеко, яни нас не почують. Яны, може, і не пачують, але ми їх побачимо. Абрагаме, Абрагаме, не падымай рукі сваёй на хлопца і не рабі яму нічога благога. Цяпер пераканаўся я, што ты баішся Бога і не пашкадаваў сына свайго адзінага дзеля мяне. Гэта сам Бог размаўляе з Абрагамам. Бог
мой сын, мой сын. Бацька! Исаак, прывядзі барана, і мы прынясём яго ў ахвяру. Такая воля Господа. І атрымаюць дабраславенства ў патомстве тваім усе народы зямлі, бо ты паслухаў голасу майго. Бог не хацеў забіваць Ісаака. Што? Ахвярай насамрэч мусіў стаць той баран. Разумееш, Джой? Мяркуеш, гэта было выпрабаванне? Бог хацеў дазнацца, ці ахвяруе Абрагам дзеля яго самым дарагім у свеце. Але родны сын. О, нават не магу ўявіць, як гэта прымаць такое цяжкае рашэнне. Так, цяжка ўявіць такое. Ты ведаеш, у маім жыцці цяпер таксама ёсць пэўныя выпрабаванні. Алло? Вітаю, місіс Уітман. Гэта Крыс Квантум. Крыс, я бясконца ўдзячная табе, неверагодны ўчынак. Ну, дзякуй. Я вельмі рады. О, ледзь не забыла. Гэта яшчэ не дакладна, але сёння апоўначы Хола 9 паступіць у продаж. І так сталася, што ўсю раніцу я стаяла ў чарзе па латарэйны бранзалет. Цяпер ён твой. Я маю шанец яе выйграць! Неверагодна! О, як весела будзе правесці ўсю ноч у краме! І я чуў, што ў новай версіі ў 2 разы больш гульняў! У 2 разы больш гульняў? А ці казаў я табе, што ўсталяваў найноўшую версію зорнай гітары? Ісус памёр, ты на крыжы, і зноў воскрос, каб я мог жыць. Мяне прабач, мой грэх даруй, прыйдзі, мой збаўца, Господ мой. Обнави, змяні мяне, дапамажы жыць для цябе. Обнави, змяні мяне, дапамажы жыць для цябе. Жыць для цябе, жыць для цябе. Ісус памёр, ты на крыжы, і зноў воскрос, каб я мог жыць. Мяне прабач, мой грэх даруй, прыйдзі, мой збаўца, Господ мой. Обнави, змяні мяне, дапамажы жыць для цябе. Обнави, змяні мяне, дапамажы жыць для цябе. Жыць для цябе, жыць для цябе. Хочу жить для тебя, хочу жить для тебя.